З 2025 года уся питная вода ў краіне толькі з падземных крыніц. Площа беларускіх лясоў павялічылася на 1 000 000 гектараў і дасягнула максімуму за стагоддзя. Ёсць і выклікі. Аб'ём бытавых адходаў за чвэрць стагоддзя вырас у 2,5 разы. Але перапрацоўваецца ўжо амаль палова смецця, і гэтая лічба расце. Расце і колькасць электрамабіляў за 2 гады ў 4 разы, да амаль 45 000. А зарядных станций уже больше за 2000. Встречи должны быть часто, очень важны, потому что, во-первых, для нас доносится важная, полезная информация на сегодняшний день. Хотелось бы, чтобы непосредственно руководители об области, города как можно чаще встречались с трудящимися, потому что, и рассказывали. Сустрэча прайшла ў фармаце адкрытага дыялогу. Калектыў цікавіла не толькі экалогія, але і надзённае будаўніцтва ўсходняга аб'езда, узвядзення школ і дзіцячых поліклінік, выплаты дапамог. Людзі хочуць ведаць, як развивается город и калі змены закрануть их домы. Вопросы связаны с их жизнью, да, то есть как они там, кому-то дорогу подсыпать, кто-то добраться куда-то не может, что будет в дальнейшем, как будет развиваться город. Поэтому учреждение живое, коллектив очень хороший. То есть мы сегодня говорили про экологию, да, то есть когда санитарку волнуют инвазивные растения, которые нужно уничтожать. Наверное, это говорит о многом, о том, что наши люди живут теми проблемами, которые в целом в государстве, и они не такие сложные. Как говорит наш президент, нужно работать, а все остальное мы решим. Экалагічная культура пачынаецца з паўсядзённых учынкаў. Данесці упакоўку да урны, выключыць ваду, замяніць лямпачку на энергазберагальную, пасадзіць дрэва. Беражлівае стаўленне да навакольнага асяроддзя павінна стаць вобразам мыслення і нормай жыцця кожнага.